Таки закручили. Раз.
Сёння апошні дзень літургічнага года. І калі мы прагортваем старонкі календара, то думаю, што заўсёды задумаемся пра тое, што было у папярэднія дні, тыдні, месяцы, гады. Узгадваем гісторыю. Божы провід нам дазволіў апошні год мець вельмі шмат момантаў, у якіх мы адчулі, што гісторыя гэта не нешта далёкае. Гісторыя гэта тое, у чым мы удзельнічаем. З радасцямі, трывогамі, хваляваннямі. Таксама і гэты момант, і гэтая падзея, на якую мы сабраліся разам, гэта частка гісторыі нашай агульнай, кожнага з нас. Але сёння літургія засяроджваецца над жыццём касцёла у служэнні дыякона. Асаблівым чынам хочу прывітаць сярод нас брата Яна Садовскага і Владислава Мінько, якія просяць аб дыяканскае пасвячэнне. Разам з імі хочу шчыра прывітаць бацькоў. Сярод нас прысутны толькі тата Валянцін, але думаю, што варта, каб мы памяталі пра святой памяці Тацяну. Валянцін і Тацяна бацькі брата Яна. Таксама варта памятаць пра Валерыя і Браніславу, которые па асабістых прычынах не змаглі сёння прысутнічаць тут фізічна, але думаю, таксама хвалююцца за лёс свайго сына і моляцца разам з намі. Шчыра вітаю ўсіх святароў, айца Артура, айца Віталія, усіх святароў капуцынаў, кансакраваных братоў і сясцёр і ўвесь Божий. Шчыра вітаю вас, владыка Олег, што вы звычайна святарскі ці дыяканскі пасвячэнне адбываюцца ў катедры, а вы прыехалі ў нашу сціплую, вясковы касцёл, каб спадарожнічаць важнаму жыццю, важнаму моманту ў жыцці нашых братоў і нас усіх. Вельмі шчыра прашу вас узначаліць гэтую літургію, дзяліць сакраменту і павучыць нас Божым Словам. Дякую. Вялікі і сапраўды. Гісторыя мае розныя старонкі. Не заўсёды прыемныя, часам старонкі, якія з выпрабаваннем. Але сёння ёсць вялікі повод да радасці, бо касцёл сёння атрымае яшчэ двух адданых, спадзяюся, слугаў на ніве Пана, двух дыяканаў. І таму прашу, каб мы сёння ад сёння сваёй малітвай агарнулі іх паслугу, каб заданне, якое сёння прымаюць на сябе, уваходзячы ў служэбнае святарства, першы крок, маглі з годнасцю добра выканаць. Гэтую Эўхарыстыю складаю у інтэнцыі Слава Яна, прыжа патрэбных ласках, трываласці, аб благословенні для іх паслугі і для тых людзей, для якіх будуць пасланы. На пачатку гэтай Эўхарыстыі перапрошуем Бога за нашыя грахі, слава
слабости, занепании, как вы могли благоудельничать, что наисвятейшей Ахляне. Споведаюсь. Богу всемогущему, Иван, брате и сестры, что согрешили я думаю, словом, учением, истинно, моя вина, тому прошу, наисвятейший, за все Ивана Марию, усих на него и вас, братья и сестры, помолиться за ними, да Бога наша. Нехай смилуется над нами Бог всемогутный и отпустивший нам грехи, заведя нас до життя вічного. але самим служить братам и сестрам. Учени просим, нехай ты, кого ты сегодня робишь удельниками диаконского служения, будут зрубливыми у справах, покорными у служении, тривалыми в молитве. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог про все веки вечные. Читання книги пророка Єремії. Скерував до мене пан слова, кажучи:
Ранее, чем сформовал тебя во лоне, я познал тебя. И ранее, чем ты вышел из лоня, я осветил тебя, установил тебя пророком для народа. И отказал я: «О Пане Боже, я не умею говорить, бо я еще дитя». Але Пан сказав мені: «Не кажи, я дитя, бо до усіх, до кого я пошлю тебе, пойдешь, и все, что загадаю тебе, скажешь. Не бойся их, бо я с тобою, как рятовать тебе», — сказал Пан. И вытянул Пан руку свою, и дотронулся до устных моих, и сказал мне Пан: «Вось я уклал слово мое у устных твоє». Это Слово Божие. Читание книги послания святого апостола Павла до Ефеса. Брати, молю вас я, в'язень у Пана, поступать годно покликання, яким ви покликані, з усяю покорою і лагодністю, з довготерпливостю, терпячи один одного у любові, стараючися заховати єдність Духа у союзі спокою. Одно тіло і один Дух, як і ви покликані у одной надії вашого покликання. Один Пан, одна віра, один хрест, один Бог і Отець усіх, який над усіми і праз усіх і во всіх. Кожному з нас дадена ласка поводле віри Христового дару. И Он поставил одних апостолами, других пророками, інших евангелистами, інших пастырами и наставниками для виховання святих для справи служення, для будування Христового тіла, покуль усі ми прийдемо до єдності віри і познання Сина Божого, до чоловіка досконалого, до віри сталості поводле Христової полноты. Это Слово Божие.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час пан призначив 72 інших учнів і послав їх по двоє перед собою у кожний город і місце, куди сам хотів йти. І сказав їм: «Жніво сапраўды вялікае, а работников мало. Таму просите Господара жніва, каб послал работников на жніво свое. Идите, вось я посылаю вас, як ягнят сярод волков. Не берите ни машны, ни торбы, ни сандалів, і у дорозі нікого не вітайте. У які б дом не увайшлі, спочатку кажите спокой гэтаму дому. І калі будзе там сын спокою, то на ім спачне ваш спокой. Калі ж не, то вернется до вас. Заставайтеся у тым доме, ешьте і піце, што ёсць у іх, бо работник заслуговывае платы сваёй. Не пераходзьце з дому ў дом. І калі прыйдзеце ў які горад і прымуць вас, ешьце, што вам пададуць, і аздараўляйце ў ім хворых і кажыце ім: наблізілася да вас валадарства Божае. Гэта слова Пана. Няхай падыдуць тыя, хто будзе прымаць пасведчанне ў дыяканы. Брат Іван Садовскі. Присутнічаю. Брат Владислав Мінько. Достойный Отче, Мати, Святый Костел просить посвятить святых наших братов у дыякона. Ці переконаны ты, што яны годныя гэтага? Паводле апытання вернікаў і меркавання адказна за падрыхтоўку кандыдатаў сведчу, што яны прызнаныя годнымі гэтага. З дапамогою Пана Бога і збаўцы нашага Jesуса Христа выбіраем гэтых нашых братоў у стан д'якона. Дякуем Пану Богу. Чуваться? Микрофон поможет. Приди Духу Святый наполнить сердце своих верных и запалил их огонь своей любовью на самом початку этой Евхаристии. Мы молились, просили обдар Духа Святого для этих наших двух кандидатов у стан святарский. Перший крок
вельмі важны, вельмі адказны. І дазвольце, што на пачатку прывяду ўрывак з абраду пасвячэння, які нам распавядае пра абавязкі, якія ускладаюцца на дыякана, справы, якія ён мае выконваць у касцеле. Кім ёсць дыякан? Дыякан з даручэння кампетэнтнай улады можа урачыста ўдзяляць хросту, захоўваць і раздзяляць эўхарыстыю. Ад імя касцёла дапамагаць пры ўдзяленні сужанства і благаславіць яго, удзяляць віатык, азначаюць святую камунію паміраючым, чытаць святое пісанне верным, настаўляць і заахвочваць народ, кіраваць набажэнствам і малітваю верных, здзейсняць сакрамент і кіраваць, здзейсняць сакраменталіі, асвячэнне прадметаў, кіраваць абрадам жалобы і пахавання. Дыяканы павінны памятаць словы святога Палікарпа, міласэрныя, старанныя, якія паступаюць згодна з праўдаю Пана, які стаў слугою усіх. І вось тут, сёння у парафіі, новопаўстаючай парафіі святого Францішка, вы, дарагія наши браты, Владислав, я, прымаеце на сябе гэтую так важную паслугу. Не вы першы. Каталіцкі касцёл, хрысціянства, гэтую паслугу атрымала заахвочанне апосталаў, якія, каб вызваліць сябе для абвяшчэння Божага Слова і зрабіць пэўную палёгку, раскласці свае абавязкі, а абавязкамі было не толькі абвяшчаць Евангелія, але дапамагаць людзям. Місія касцёла, якая ад пачатку звяртала увагу на людзей патрабуючых, вось каб было каму, як кажа святое пісанне, абслугоўваць сталы. Казалі выбраць мужоў поўных веры, якія б маглі заняцца гэтай справай. Але разам з тым ведаем, што менавіта дыякан, як першы, стаўся мучанікам за веру. Добра вы ведаеце, Стэфана, пра якога нам распавядаюць дзейнасць святых апосталаў. У гісторыі гэтых сведкаў веры, мужных, будзе вельмі шмат. У тым дыякане. У нашай ужо навейшай гісторыі аб тым, як выглядае гэтая паслуга, святарская паслуга, дыяканская паслуга. Вам, ўжо распавядалі, яшчэ могуць распавесці вашыя браты. Сярод іх отец Анатолій, які ў гэтым годзе святкуе 25 гадоў свайго святарства тут, на гэтай зямлі. Папытайцеся, шмат цікавага вам распавядзе, як хрысціянства вярталася, будоўвалася тут на нашай зямлі. Як выглядае святарская паслуга вам сёння тут, у гэтым месцы? Выразна можна распавесці сама гэты герб і гэты трон нашага мітрапаліта, арцыбіскупа Тадеуша Кандрушевіча, які сёння ўжо 90-й дзень не толькі тут, але у катедры, у ягонай катедры застаецца пустым. Чаму прыведаюць? І ось це так само знак, вельмі вимовний, який сьогодні вам, кандидатам у святарство, каже, як виглядає і з чим сутикається паслуга святара. Того, який обвіщає, так як сьогодні з вами чули в Євангелії. Що Єсус сказав апостолам? Коли увойдете у дом, що кажете? Спокойно у дом. І ось це слово за охочення до мирного, спокойного життя. Чоловік може потерпіти. В таким світі живе. Певні супольності так реагують сьогодні на Боже Слово.
на Євангелії. Не кажу так вас запугати. Кожний момент ви можете сказати, ні, що я не підписуюся. Але як вже тут знаходитесь, певно, що добре собі усвідомляєте, що нового вам, напевно, не кажу. І тим більше, сьогоднішнє Боже Слово дає вам надію. Пророк Єремія, да, читання старого заповіту, да, і сьогодні вам, а не кожному з нас, святоров, каже, не бойся. І, по-перше, до вас, де ви ще так вчиться, не кажіть, що я дитя, я ще, може, малий, молодий, і, до речі, апостол Павло казав, ніхто нехай не погарджає вашою молодостю. Не бойся их, на іншому місці я сказав, не бойтеся тих, хто збиває тіло, а душі не можуть пошкодити. Бойтеся тих, хто душі може пошкодити. Я з тобою обрадовать тебе, старий заповіт. Пан Бог той самий. Вчора сьогодні на віки. І він з вами. Він набирає вас. Дав вам покликання, дав вам чудовних батьків, які допомогли вам до сьогоднішнього часу, моменту. І Ён з вами. Тому слово, яке з гэтага моменту, вже офіційно, так, чули з вами, з дорученням влади Костюла, обвіщати, так, Божу правду, воно вже не буде ваше. І то, що вам скажу, ну, да, проки, раніше нам про це нагадує, то, що загадаю тобі, скажеш. Скажеш. Це слово часто буде комусь солью в воду, комусь буде не подобатися, а його послухати. Як вони будуть сказати? Мене переслідували, вас будуть переслідувати. Моє слово заховали, ваше заховали. Бо воно не ваше, бо воно Боже. І тому ось ця присутність Бога в вашому житті, яка, зрештою, буде так само залежить від вас, від відношення з Богом. Бог ніколи нікого не покидає, я сказав, що моя любов ніколи не покине чоловіка. Ну, справа у нас. Наскільки ми це приймемо, наскільки не відвернемо ще від Бога. І ось отсюда ваша послуха, яка буде зустрічатися з перешкодами у будь-який час. Сьогодні, завтра, будучим. Слово Боже прийшло в Івана світ, тому тут нема чим ділитися. Але очень это важная речь, еще раз. Хотел бы звернуть увагу. Еще не важно не только слово, а может иначе. То, что будете казать, будет иметь вагу, только тогда, когда за этим словом пойдет ваше життя. Ну и ось тут другое читание, да, апостол Павел сьогодні про це каже разом у посланні до Ефесців. Молю вас, я, вяжний Павел. Особо апостол Павел. Вяжний, часто я так називаю, бо от всі пише тіло. Так само за обращение Божьего Слова. Молю вас я поступать годно покликанням, яким ви покликані. Сьогодні буде пригожий момент. Я його люблю. Я мав вже при посвяченні святарством, да, а є при посвяченні тритонату. Коли тримається з рук біскупа Євангелія і почуйте слово, ось запомните їх собі. Це програма життя. Принцип, да, поводі якого повинен жити духовний чоловік. Віра у те, що прочитаєш. Віра в це слово, но Боже. Научай тому, у що повіриш. Так? Слово червні, яке має проростеш. Чому тоді буде моцно? І опошний момент, так, щоб завершити ефективність, дійсність этого слова. Виконуй тоє, чому будеш навчати. Виконуй тоє, чому будеш навчати.
Гэта і ёсць тое, чым кажа апостол Павел, паступаць згодна з Богом. І свет, які сёння не прымае, часта не прымае Божае Слово. 21 век, хрысціянство, сярэднявечча, церквушальство і так далей, да? Не вучымся на памылках. На жаль, не вучымся. Але тым не менш, гэта слово мае быць абвешчана, і людзі гэтага патрабуюць. Так як дзеці, як маленькія дзеці. Шмат чаго не разумеюць, шмат чаго не падабаецца. Але маюць бацькоў, якія маюць іх цярпліва выхаваць і паказаць. Даць тое, чаго сапраўды патрабуецца. І гэта абвяшчэннем Евангелія мае быць ваша жыццё. Слово яно няўдольнае. Не заўсёды можна выразіць дакладна тое, што хочаш сказаць. Але людзі прымуць гэта слово. Тады, калі яны бачаць аўтэнтычнасць святара, д'якона таксама. Таму гэтага вам сёння жадаю з свайго сэрца, каб гэтае Слово Божие яно было в вашым жыцці. Каб яго можна было прачытаць нават не толькі тады, калі яно чуе з вашых вуснаў тут у касцеле, пры здзяйсненні вашай паслугі, але там па-за касцёлам. І там па-за касцёлам. Вось тады гэтае Слово яно дасць свой плён. Тады гэтае Слово будзе змяняць сэрца чалавека, даваць надзею. Тое, што сёння вельмі часта чалавек губляе, безнадзейнасць, найгоршы стан чалавека. Мець надзею можна тады, калі бачыш чалавека, які жыве з Христом. То, што Jesús просто казаў. Светачы, да, якія стаіце на падсвечніку, якія маеце людзям паказаць гэты Божий свет, каб не загубіліся ў гэтай цемры. Але разом з тым ще не Jesús гэта кажа, ну што ж, высылаю вас, як ягнят сирот вовков. Гэта ж правда. Тож таго, што казав я. Тому не сподівайтеся на речі матеріальні, не беріть з собою ні машини, ні торби, нікого ні в дорожі не вітайте. Та що це буде спокуси, великої спокуси, для кожного чоловіка. Але варто вірити, що моці на не у сродку. Моці на усход. И гэтае слово будзе пераменяць вас, будзе пераменяць людзей. Нам так выдавалася, што няма ніякага сэнсу ў гэтым. Ён ёсць. Ёсць, за гэта стаіць Бог. Будьце мудрыя, як змеі. Ці простыя, просто як голубі. Нічога надзвычайнага. Але гэтыя дзве рэчы, яны маюць дапамагчы яшчэ ў адной справе. Можно сказать наиважнейшее. Как общем в этом вытерпеть до конца. Или не важно. Сегодня не бачим, что розно стараются историю. В святарском житті. Сегодня живем у свете, які, може, явно не супредставляється агульна навуці Костьола, але він часто пропонує альтернативу. Свой погляд, своє міркування, свой стиль. І гэта так само буде часом такой спокус. Зрештою, нічого так само нового, пан Єсус, який висів на крижі, чув від фарисеїв: «Сиді з крижа, сиді. Навошта тобі там мучиться? Навошта на них є?» Задання, яке отримання від Бога, яким треба витримати. Той, хто витримає до кінця, буде збавлений у випадку духовної особи, ніхто писав. Збавлений з тими, для кого Бог вас пошлє. Видите, это, ну, такой крочек не по лещи ножа. Ну, так есть. Альбо збавляючи, сам збавляю людей, альбо коли іду в інший бок, тягну за собою сам людей. Великий отказ. А я знову ж не хочу вот это. Не. Єсус, який вас ставить на эту дорогу, добре ведає, кого вибирати. Йому не перешкоджає наша слабость чоловіча. Абсолютно. Навіть этой камені, як він казав, що можу переутворити у
голос, який буде обіщати на Бога. Тому не бояться. Нашим заданням, нашим парадунком во всем этом, во всех этих тяжкостях нашего духовного життя, один виїзд, совість з Богом. Совість з тим, хто нас до цього покликав, хто до цього призначив, хто керує і нашим життям, і життям тих людей, які до вас приймуть. Тому будьте odważni, як ще нам каже Боже Слово. Будьте odważni. І у вашому випадку, там ось гэта ще варто пригадати, є ще один великий парадунок. Це братерство. З'являєтеся удельниками монастирського ордена. І хоч це, звісно, не так легко, прийняти і жити поруч з іншим чоловіком, який так само є ідеальним, який так само має свої гострі угли. Але разом з тим, є тим, хто підтримає, тим, хто не дозволить зайти на кепську дорогу. Тому що підтримка один одного, вона має бути для вас найбільше парадунок. То що ви на це розлічуєте? Молітеся один за одного, аби ця сувість, це братерство, воно завжди було моцним. А пам'ятайте, що злий дух, який не спить, буде вельми часто іменується це братерство пізніше. Коли зостаємося самотними, одні, ось це дуже небезпечно. Тому в вашому випадку, бачите, маєте ще одну підтримку, гарантію того, що ваша послуга може бути справді дійсною, справді корисною і приносить багато плод. Ну і, звісно ж, нельзя тут, з цього місця, вже зараз не подякувати батькам, татам, мамам, які, звісно ж, по-розному, можливо, в певному моменті бачите, може, інакше ваш льос. Веду, як там було, часом казали, що а думай, що ти робиш. Це дуже пробує. Але погодились з цим, тому що це момент їх ахяви, їх серця, життя. Це не костюм, це добре костюм. Тому Бог нехай буде для їх узнагородження. Нехай яни так само щодня будуть прикладом для інших. Тобто сьогодні ми так особливим чином у костелі побачимо, де кризис недохопу, покликання, молимося в этой інтенції. А я завжди повторяю, що молячися в покликанні до святарства, на початку треба просити доброї сім'ї, бо не валюся з неба, як старики тут сидять, ні з луни сюди не прилетять. А від людей взяти. Як можна взяти там один, два, полтора, що яких не хочеться випускати. Тому зміна цієї свідомості, вертання до християнських коренів, вернучим віру у моць Божу, у своє признання, у своє покликання. Покликання не тільки святарства, а покликання до життя, до сімейного життя, як з сім'ї створити супольність, як кажемо, костюм, як не було. Це покликання вже від початку знаходиться і узростає. Ось тоді не будемо мати таких складаних ситуацій. Маємо сьогодні двох діяконів, коли будуть наступні, хто веде, стається тільки молитися. Ну і тому, як я вже згадав на початку, маємо велику радість, що це супрацовництво між Божою ласкою исходит человека привело до сегодняшнего момента. Просим ласки, витривалості на этой дорозі. Просим, щоб їх послуга так само посприяла, стала прикладом для інших молодих хлопців, для дівчат, які могли відчути це покликання, і зрозуміти, що життя у монастирі може бути так само щасливим. Ученик завжди це щасливість, так одразу вийшов, буде щасливим. Тяжко стоїть всюди. І там, але важно розуміти, що я на своєму місці. Коли це так є, то всі ці тяжкості переодолюються. Тому нехай ваше слово, ваша послуга, ваше життя допомагає і людям світським, всю в цьому керунку. Розуміти,
що дадене нам життя в цьому світі має великий сенс. Він має уластивий керунок, який надає йому Бог. Нашим заданням є тільки цей керунок відшукати і згодно з ним йти. Не передумали. Тоді будемо посвячатися. Амінь. Дорогие сыны, перш чым атрымаць пасвячэнне ў дыякана, вы павінны выказаць перад народам намер прыняць гэтыя абавязкі. Таму зараз пытаюся у кожнага з вас. Ці хочаце праз складанне маіх рук і дар Духа Святога быць пасвечанымі на служэнні Касцёла? Ці хочаце з пакорою і любов'ю спаўняць абавязак дыякана, каб дапамагаць святарскаму стану спрыяць узрастанню хрысціянскага народа? Ці хочаце згодна са словамі апостала захоўваць таямніцу веры ў чыстым сумленні, а таксама словам і чынам абвяшчаць гэтую веру згодна з Евангеліем і традыцыяй Касцёла? Вы гатовыя прыняць цэлібат? Ці хочаце на знак сваёй духоўнай адданасці Христу Пану захоўваць яго вечна дзеля валадарства нябеснага ў служэнні Богу і людзям? Ці хочаце захоўваць і ўмацоўваць дух малітвы, уласцівы вашаму ладу жыцця, і ў гэтым духу разам з Божым народам, як і належыць вашаму стану, верна цэлебраваць літургію гадзінаў за Касцёл і за ўвесь свет? Ці хочаце няспынна ўдасканаліваць сваё жыццё на ўзор Хрыста, цела і кроў, якога будзеце трымаць у руках пры алтары? Ці абяцаеш дыяцэзіяльнаму біскупу і свайму вышэйшаму настаяцелю пашану і паслухмянасць? Бог, які распачаў табе добрую справу, нехай сам яе завершыць. Ці абяцаеш дыяцэзіяльнаму біскупу і свайму вышэйшаму настаяцелю пашану і паслухмянасць? Бог, які распачаў табе добрую справу, нехай сам яе завершыць. Молімся, наімілейшае да Бога Отца Всемагутнага, каб міласціва спаслаў ласку свайго благаслаўлення гэтым слугам сваім, якіх выбраў да святога стану дыяканаў. Oh
Пане Боже, выслухай ласкаво наши молитвы и милостиво подкрымай свою допомогою тое, что будем здійснять моцою нашей улады. Освяти своим благословением тых, кого мы маем намер аквировать на виконанні святого служения. Праз Христа, Пана нашего. Молюсь. Будь з нами, усемогутний Боже, який спосилаєш ласки, розділяєш ступені і розмірковуєш обов'язки. Ты сам несменный, и все обновляешь, и своим отвечным провидящим керуешь. А про слово, моц и мудрость Твою, Иисуса Христа, Твоего Сына, нашего Пана, вызначаешь и даешь еще необходное на кожную пару. Христовому телу, Твоему костелу, оздобленному разностайными небесными ласками, складенному из разных членов и з'єднаному дивозной сувязью праз Духа Святого, Ты даешь узрастать и пошираться, утвораючи новую святыню. А для виконання у ее святых обов'язков Ты установил 3 ступени служителей, подобные, як от початку выбрал сынов Еве, как служили при святой скине. Так и на початку Твоего костела апостолы Сына Твоего, с натхнения Духа Святого, выбрали 7 мужов доброй славы, как допомагали им у штоденном служении, и сами яны могли больше полно тривать в молитве и обвящении слов. Гэтым же выбранным мужам яны праз молитву и ускладание рук долучили послугу раздавания даров. Просим Тебе, Пане, глянь милостиво так само и на гэтых слугов Твоих, яких мы с покорной молитвою посвячаем у диаконы для служения при Твоих святых алтарах. Спошли на их, просим Тебе, Пане, Духа Святого, как умацовал их семеричным даром Твоей ласки для верного виконання обов'язку служения. Нехай яны наповнятся усими евангельскими цнотами, нехай мають щирую любов, клопотятся про хворих и убогих, отзначаются стиплою поважностью, чистинёю невинности и заховывают духовную послухняность. Нехай у них поводинах зявят Твои заповеди, как яны прикладом своего життя заохочували святый народ до наследования и даючи свідчення чистого сумления, твердо и непокисно тривали у Христе, нехай на землі яны наследуют Твоего Сына, який не прийшов, как Ему служили, але как служить и таким чином заслужить того, как володарить разом с ним у небе, які с Тобою живі и володарить. У єдності Духа Святого Бог, праз усе веки вечные. И зараз дьякони опрануть отповедную святанскую воду.
Прими Євангелія Христа, вестником якого ти став. Віру тою, що прочитаєш, навчай тому, що і виконуй тоє, чому будеш навчати. С упокоєм тобі. Прими Евангелие, навчай тому, що повіриш, і виконуй то, чому будеш навчати. Спокойно тобі. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому.
свят, Твой Сын обрел многим ученикам дать им приклад. Прими, просим, разом с этими дарами нас, самих духовных от Тебя, и наполни нас духом покоя и любви, раз Христа нашего. Ты праздновошение Духом Святым установил своего одинородного Сына, пешествия даром нового и вечного заповеда, и наказал, кого костеле выполнить, разностайные служения. Христос не только подаровал откупленному народу королевское святоство, а безбратней любовью выбирая людей, как праздну складания рук яны открывливать, удел его святым служением. За любовью служат яны Твоему святому народу, живет его Твоим словом, и умазовывают сакраментами, присвячаючи свое життя навек избавлению своих врагов, яны имкнутся стать подобными до Христа, и завсёды сведчить перед Тобой от своей веры и любови. Тому и мы паним разом со всеми ангелами и святыми прославляем Тебя за радостью скликающую. Освяти грехи на Господь Духа Твоего, как яны станется для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он хоть добровольно выдал себе нам, узял хлеб, и подяку Тебе складаючи, ломал, и раздавал своим учням кажучи. Берите и ешьте с этого всего. Бог это есть тело мое, яко за вас будет видано. Подобним чином по вечері узяв кінь, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням кажучи. Пиарите и пейте с Явуси, Бог это есть келих крови мое, нового и вечного заповеда, якая за вас и за многих будет пролита, деля отпущения грехов.
гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, аквяруем в Тебе, Пане, хлеб життя і єлік збавлення, дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе, покорно наводим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рачейный по всем свете. Удосконали его в любови разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем, со слугами Твоими, яких еще не Ты пожадал поставить диаконами костела, и усім духовенством. Пам'ятай так само про братові сестер наших, які опаснули у надії на воскрешення і правощення. У Твою ласку дошел Ты до света, и дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, смилуйся над душами нами, как мы заслужили удел в житті вечному єдності на святейшей Богородице и Павлой Марии, со святыми апостолами, всеми святыми, со святым Юзефом и обратником, со святыми апостолами, святыми, які спрадвеку подобались в Тебе, ко всеми мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа, Христом и в Христе, так и Божий мы, у едности Духа Святого, устрашала и хвала, разум справедливее вечная. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Да поможет нам милосердности Твою, как мы были завсюди вольными от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя Спасца нашего Иисуса Христа.
Просим, не зважай на грехи наши, иди на веру Христова Твою, и будь ласкав сбодно с Твоей волей, одари телу покоем и едность, яки живешь и владаешь на веки вечные. Супокоит Папа, нехай до всюду будет с вами. Вось барана Божий стоит, кто берет на себе грехи света, благословленные, покупленные на любовь. Сын человечий не для того пришел, как ему служили, а как служить и отдать житье свое для откупления многих. Thank you.
Наталью к скелика избавления, ученикам пьяны были верными слугами Евангелия, святых сохранов той христианской любови, Тебе нам хвалу и для избавления верных, раз Христа Пана нашего. Присядьте. Хвала Христу. Мы от парафии Святого Францишка хотели повіншаваць дьяконов. И ведаеце, калі вы сегодня збирались на святую имшу, ну, вядома, детям тлумачили, куды мы идем, что за такая сегодня нагода приемная, кто такие дьяконы. И вот дочка так вельмі шчыра по-дзіцячаму так запыталася: ну, а чаму брат Ян не хотел одразу стать святаром? Навошта трэба вось гэты транзитный гэты стан? И вы ведаете, что, ну, я вот сам себе на такой думке поймал, что, ну, гэта дзіцё, але яно вось выказала такія думкі, про якія, можа, і я так само думал. Чаму нельга адразу быць галоўным, адразу загадывать? Але вось евангельская истина, яна іншая, яна другая. Евангелие кажет, что наоборот, кто хочет быть больше, то есть станет наименьшим. И вот как научиться користаться уладой, как научиться загадывать, то треба спочатку научиться покоры. Наследовать эту истину не так просто, и я снова пошлюсь на наш бацькоўскі досвід. Ни однойчы непоразумений с старшей дочкой, подростком, я думаю, что вынікаюць з того, что я уже забыла, як я сама была подростком, маю нейкі свой досвід, ведаю, як правильно. И я думаю, что такие проблемы высеют не только тому бацькоў, а всех, кто атрымлівае нейкую большую уладу. Вельмі часто наставники забывают, як яны былі вучнямі. Вельмі часто директор забывае, як ён быў падначальным. И я вам жадаю, каб гэты час дьяконства был настолько плённым, настолько насычным, каб ён вам дал такі багаты досвед, каб гэты досвед был падмуркам у святарстве не таго, як кіраваць, да, а таго, як мудра кіраваць. І ён быў такім моцным, каб ніколі не дазваляў нам забываць пра тое, што кіруючы, вы павінны таксама не забываць і пра служэнне. Няхай Бог умацоўвае вас на гэтым шляху, няхай дае вам мудрасці, а Маці Божая заўсёды будзе прытулкам, бо здараюцца розных сітуацый, заўсёды, калі цяжка, хочацца да матулі прытуліцца. Віншуем вас. Наши детки падрыхтавалі для вас такі незвычайны падарунак. Ён да вас меў дайсці падчас гэтай імшы на ваш телефон. Это відэа віншавання, калі ласка, паглядзіце потым яго. Дорогие наши Ян и Владислав, сегодня наше сердце наполняется такой радостью, таким счастьем, глядячи на вас. Вы такие пригожие. Это оденье вам так доспало, что неможливо выказать словами нашу радость. Мы хотим от имя всех матери, суполки матери молитвы нашей парафии, повіншаваць вас с этим днем. Днем, який став і для нас вельми важным у житті. І ми, як маті, обіцяємо вам молитву. Кожную нашу молитовную зустрічу ми будемо молитися за вас. Жніво Пана Великое, тому у добрий шлях, і хай цей шлях веде вас до святості. Віншуємо.
я, брат Влад, ад маладзечанскай супольнасці, ад вінскай супольнасці, і я спадзяюся ўсяе супольнасці францішканскай моладзі на Беларусі. Хочам вас сёння павіншаваць. Па-першае, падзякаваць за тое, што вы былі з намі, калі служылі пры нашых парафіях і служыце зараз. Дзякую вялікі за гэту паслугу. Я думаю, для шматлікіх з нас вы былі і будзеце надалей нейкім такім прыкладам, можа, жыццёвага шляху, скажем так, нечага падобнага. І жадаем вам, каб вы і надалей ішлі гэтым шляхам, не сышлі з яго і працягвалі служыць для нас. Дорогие владыки, дозвольте от имя всей парафии подяковать вам за то, что вы сегодня тут с нами у нашей Стекло-Вязковой святыни. А ці ведаеце вы, что будет, коли загуглить ваше имя? Википедия выдает сторонку, где написано, что невядомо, где народился докладно Олег Буткевич. Ці вёска Герасимова, ці город Браслав. Так вот, сегодня на эту сторонку можно записать доклад о вядомых подеях. Сегодня епископ Олег Буткевич отправил у святарский шлях двух братов Капуцинов, за что вам великое щирое дякую от всех нас. Мы сподіваємося, що і надалей ваша молитовная духовная підтримка буде разом з ним. Нехай Бог одорває вас необходными ласками, все у вас буде в вашем служении и у житті так само вельми добре. А у нас, як у вас, великий дякую. Дозвольте, что я от своего имя и от имя брата Влада скажу некалькі словаў падзякі. У першую чаргу хочется подякаваць всемагутнаму Богу за дар паклікання, за то, что нас выбраў з усімі нашими абмежаваннямі, недахопамі і за то, что давяряем нам, не гледзячы ні на што. Вялікі дзякуй нашим бацькам і родным. Дзякуй за вашу любоў, падтрымку, шматлікія ахвяры для нашага добра. Дзякуй, што прынялі наш выбор і радуйцеся сёння разам з намі. Вялікі дзякуй нашим братам. Кожны з вас па-свойму дапамог нам дайсці да сённяшняга дня праз усе гэтыя гады. Дзякуй за тое, што на дадзены момант большасць часу мы правялі за мяжой, але калі мы сюды прыязджалі, мы заўсёды адчувалі сябе дома, у сям'і, і дзякуй вам вялікі за гэта. Асабліва, конечно, хочу падзякаваць брату Олегу, нашаму настаятелю, таму што ён у гэтыя апошнія гады, апошнія 6 год асаблівым чынам клапаціўся пра нас. Дзякуй табе вялікі за клопат і падтрымку. Дзякуй вялікі таксама ўладыку Олегу за тое, што прынялі нашае запрашэнне, за тое, што ўдзялілі нам пасвячэнне дыяканату і за слова, которым нас падтрымалі. Дзякуй вялікі. Ну и, конечно, дзякуй вялікі мінскай парафіі. Калі брат Олег сказаў мне, што пасвячэнне будуць тут, я адразу подумаў, то ўсё будзе добра. Все будзе, як заўсёды, на самым высокім узроўні. І дзякуй вам вялікі за гэта. Тут, конечно, дзякуй вялікі брату Андрэю, пробашчу, які пакіраваў усім тут. Дзякуй вялікі ўсім, хто якім-небудзь чынам тут зачыніўся, хто прыбіраў, хто дацяне. Дзякуй вялікі за кветкі,
дякую вельмі усім, хто приготовлював касцёл. Асабліва, конечно, дякую спадарыні Вераніцы, якая змагалася на некалькіх фронтах, каб нам прыгатаваць гэта свята. Дякую табе вялікі. Таксама тым, хто прыгатаўліваў, дапамагаў у кухні прыгатаваць абед. Вялікі вам дзякуй. Таксама за хор Вераніка, асабліва за спеў дзякуй. Дзякуй вялікі літургічнай службе і брату Ярославу, які вельмі сумленна і рупліва падрыхтаваў усё, і хлопцам-міністрантам дзякуй вам вялікі. Таксама дзякуй вялікі усім тым, хто за нас маліўся і хто моліцца. Гэта сапраўды вельмі важна для нас. Мы гэта адчуваем і падтрымлівайце нас далей. Таксама хочу падзякаваць усім тым, хто, магчыма, праз інтэрнэт з намі злучаецца. Дзякуй, што вы з намі разам моліцеся і перажываеце гэта свята. Вось, і не ведаю, калі кагосьці забыўся, то прабачце, калі ласка, але мы сапраўды за ўсё удзячныя за кожную працу, за кожную дапамогу і падтрымку. Дзякуй вельмі. Калі падзякуе малады д'якан, ужо звычайна няма чаго ані дадаць, ані паправіць. Але тым не менш, яшчэ таксама хацелася пад імя Капуцынаў падзякаваць Богу за тое, што нас сабраў, каб мы ўдзельнічалі ў гэтай падзеі. Дзякую вам, Владзіслаў, я і Владзіслаў, за адвагу, за шлях, які абралі. І жадаю, каб ён быў да канца поўны і, нягледзячы на ўсе перашкоды, каб вы змаглі ім дайсці як найдалей. Дзякую вам, владыка Олег, за тое, што не катедра, вясковы касцёл, але таксама дзеліцеся сваімі дарамі і абагачаеце касцёл, нараджаеце новых д'яканаў. Анатоль запэўніў сёння ў мяне, што гэта не апошні д'якан. Да вашай заўвагі, владыка, яшчэ таксама дадам, што Анатоль не толькі можа расказаць шмат пра 25 гадоў святарства, ён вельмі часта гэта ахвотна робіць. Таксама хацелася б у першую чаргу д'якам, але таксама усім нам перадаць шчырыя прывітанні нашага мітрапаліта Тадеуша Патрусевіча. Не ведаю, якая была якасць трансляцыі, але ён удзельнічаў у гэтай урачыстасці і поўным сваім святарскім пастырскім сэрцам благословляе ўсіх удзельнікаў. Яшчэ адно від прывітання ад арцыбіскупа Ляўдыя Гуджэроці, які зараз з'яўляецца нунцыем у Англіі, але ён таксама памятае і пра Беларусь, яе носіць сваім сэрцам і удзельнічаў таксама у сённяшняй нашай падзеі. Таксама яшчэ раз са свайго імя хочу падзякаваць мясцовай парафіі. У мяне складваецца такое ўражанне, што братам тут падабаецца святкаваць. А сакратар таксама мне падказваў, што хутчэй за ўсё таксама тут, у першай палове чэрвеня, быць можа, будзем святкаваць святарскія пасвячэнні сённяшніх нашых д'яканаў. На жаль, акалічнасці ад нас, якія не залежаць ад сітуацыя эпідэміялагічна, абмяжоўваюць нас у сённяшнім святкаванні. Але тым не менш, далей парадак такі, што калі літургічная служба вернецца ў закрыстую, то яшчэ не разбегайцеся, не спяшыце, д'яканы сюды прыйдуць. Можете им сказать теплое слово приватно, обнять, зробить селфи, поразмовлять. Так не спеша. Як яшчэ будзе такая магчымасць, а пазней, на жаль, тых, хто запрошаны, чакаем у ядальні Капуцынскага дома, які яшчэ будуецца, у такіх ваенных палявых умовах, недабудаванага дома. Гэта крыло паралельнае касцёла, зайти можна трэба з другі ганак. Выйти з касцёла, на наступны ганак зайти і там шукаць ядальні. Усіх вас чакаем, а зараз аддаю слово Богу.
не могу не долучиться до тих слов віншування, які тут прозвучали. У першу чергу, і нехай це місце, де Дом Божий про це нам завжди нагадує, що перше слово вдячності, як ми завжди. Не тільки тут, кожну хвилину нашого життя, за кожною справою, доброю, а часом для нас складаною, керування до Бога. Как в нее нічого не було, не тільки нас тут увогуле нічого. І тому все гэта нас вучыць, каб мы былі гэтыя свядомыя і вдячнасці, правды, не спыны, і ніколі не будзе зашмат. Ніколі не будзе зашмат. Ну і, конечно ж, тим людям, яких Бог ставить на нашому життєвому шляху. Люди, праз яких ми самі становимося людьми. Люди, дякуючи яким ми познаем Бога, дякуючи яким ми відкриваємо своє покликання. І сьогодні черговий раз ми стали свідками, удільниками ось гэтага процесу, да? Молодих діяконів, які пройшли цей шлях, напевно, зустріли в своєму житті тих людей, які допомогли їм, навчили молитви, показали Бога, відкрити, допомогли відкрити у собі це покликання. Тому усім вам щиро дякую. Я особисто, я сам продам капуцинам своїм святарським, біскупським так само в житті, бо як не яни, де б був би зараз, да, і щоб со мною було б спродажно. І праз підтримку, і праз молитву, тому моя особиста вдячність і цю Кустошеву, Олегу, за запрошення сюди, так як ви ведаєте, ехав, ну, що я тут роблю? И то, что сегодня с вами задали, конечно же, Ваша Эксцелленция, вы чуете, дякую за то, что дозволили. И, конечно же, криху с таким смутным у сердца. Хоть я радуюсь, что я тут, але, конечно же, нормально, тут имел еще быть митрополит, имел еще уделить гэтых посвящений, але сподіваємося, что, напевно, святарские будут дозволить, будут уделены, все назовем, митрополитов Тадеуша, чекаем, молимся об гэтым вяртанні сюды. Так само на прывітанні, ўжо карыстаючыся гэтай нагодай з тэхнічных магчымасцяў, прывітанне арцыбіскупа Клаўду Джыроці, без якого мяне епіскопа тут не было, тому що дякую, нехай Бог благословить на новому месцы паслугі в касцеле. І усім вам, дорогие браты и сестры, за открытость вашего сердца, за вашу витривалість, ну і, конечно ж, за молитву за кожного святара. Ну, пощастило капуцинам, что ваша молитва, их охопливая, и нехай будет тривала. Пам'ятайте, без этой молитвы, без этой поддержки, ну, кепсько нам буде, нам, як святарам. Тому нехай наша святарська послуга і ваша молитва допоможе у побудові этого Божого владарства на нашей землі. І нехай Бог усім нам у гэтым благословить. Ну і зараз, раз свою послугу безустную, гэтага Божого благословенства вам удзялю. Ну і асабліва чую, конечно, нашим діяконам, які сьогодні гэты першы крок у святарстве зрабілі. Устаньте, будь ласка. Пан з вами. Бог, який покликав вас до служення людям у своїм костюлі, нехай дасть вам полымяную любов до усіх, особливо до голодних і бідних. Той, хто доручив вам обов'язок проповідувати Євангелія Христа, нехай допомагає вам жити поводле Його слова і бути щирими і відданими свідками Його любові. Той, хто дав вам ласку здійснять свої таємниці, нехай допомагає вам наслідувати Його Сина Єсуса Христа і бути у світі слугами единства і миру. Усіх вас тут присутних, нехай благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь.
від